Урэшыцы знішчылі апошнюю партыю супрацьпяхотных мін ПФМ-1. Іх утылізавалі метадам халоднай дэтанацыі ў спецыяльнай бранякамеры. Пасля ўсе адыходы перапрацоўваюцца да бяспечнага для экалогіі стану. У Беларусі часоў Савецкага Саюза заставаліся прыкладна 3,5 мільёны такіх мін. Таму ў 2004 годзе наша краіна далучылася да канвенцыі аб забароне прымянення стварэння запасаў, вытворчасці і перадачы супрацьпяхотных мін і аб іх знішчэнні. З гэтай мэтай быў рэалізаваны сумесны праект Беларусі і Еўрасаюза. Яго кошт 4 мільёны еўра. І зараз наша краіна цалкам выканала міжнародныя абавязацельствы. Беларускі фонд фінансавай падтрымкі прадпрымальнікаў на конкурснай аснове прадастаўляе пазыку і лізінг у беларускіх рублях пад 10% гадавых. Сума фінансавай падтрымкі складзе да 184 тысяч беларускіх рублёў на аднаго суб'екта гаспадарання на тэрмін да 5 гадоў. Асноўныя конкурсныя ўмовы – стварыць не менш за 3 працоўныя месцы, наладзіць або пашырыць вытворчасць экспартаарыентаванай ці імпартазамяшчальнай прадукцыі. Заявкі на атрыманне фінансавай падтрымкі прымаюць да 15 красавіка. З дадатковай інфармацыяй можна займацца на сайце Беларускага фонду фінансавай падтрымкі прадпрымальнікаў ці па тэлефонах, якія вы бачыце на сваіх экранах. Жыхары Гомельскай вобласці трацяць на прадукты харчавання каля 40% даходаў. На ежу сыходзіць амаль 38% заробку. На адзенне і абутак – 8%. На аплату жыллёва-камунальных паслуг жыхары рэгіёну расходваюць 7,5% доходов, на покупки для дома и сувязь прикладно по 6%. Далее у списке выдатков идут отпочинок, клопоты про здоровье, шкодные звычки, громадский транспорт и харчевание поза домом. Меньше за все жихары региона тратят гроши на адукацию. У структуры расходов она займает крыху больше за 1%. Абмеркаваць вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця Брагінскага района і яго далейшай перспектывы сёння можна будзе падчас прамога эфіру праграмы «Дыялог». Госцем студыі стане намеснік старшыні районнага выканаўчага камітэта Пётр Раманюк. Пачатак эфіру ў 19:20 на тэлеканале «Беларусь-4». Нумар телефона ў студыі 77-68-45. Сёння сусветны дзень здароўя. У гэтым годзе яго дэвіз «Дэпрэсія, давай пагаворым». Па дадзеных даследчыкаў гэтай хваробай пакутуе да 20% насельніцтва развітых краін. Дэпрэсія прычыняе псіхічныя пакуты, негатыўна адбіваецца на жыццядзейнасці і працаздольнасці чалавека. Да гэтай хваробы трэба адносіцца сур'ёзна. Часта яна становіцца прычынай самагубстваў. Дэпрэсія паддаецца прафілактыцы і лячэнню. Менавіта размова з людзьмі, якія схільныя да дэпрэсіі, можа быць першым крокам да пазбаўлення ад хваробы. Сёння ва ўстановах аховы здароўя Гомеля будуць праходзіць прамыя тэлефонныя лініі з удзелам псіхолагаў і псіхатэрапеўтаў. Профілактыка дэпрэсіўных расстройстваў стане асноўнай тэмай на пляцоўцы «Тэрыторыя здароўя». Мерапрыемства ў сусветны дзень здароўя па традыцыі пройдзе ля Гомельскага медкаледжа. Навучэнцы прапануюць свае спосабы барацьбы з дэпрэсіяй. Яны падрыхтавалі серыю добрых пажаданняў, упакаваных у паветраныя шары, а таксама салодкі, антыдэпрэсанты, шакалад і цукеркі. «Тэрыторыя здароўя» пачне працу ў 10:30. Сусветны дзень здароўя адзначаць сёння вядучыя і госці праграмы «Добры вечар, Гомель» на тэлеканале «Беларусь-4». Якога стаматолага не варта баяцца? Якой павінна быць дзіцячая калыска? Як пражыць да 100 гадоў? Расказваем сакрэты даўгалецця ў прамым эфіры. Глядзіце праграму «Добры вечар, Гомель» сёння ў 20:40 на тэлеканале «Беларусь-4». У картинной галереи Гаврила Вашенки открылась выстава «Арт-дизайн». У экспозиции дипломные работы навученцев и выпускников отделения дизайн Гомельского мастацкого колледжа. За 28 годов его існавання отделение живопись, декоративно-прикладное мастацтво и дизайн выпустили 750 специалистов. Многие из них протягнули навучання у ВНУ Беларуси и замежа. Проект «Арт-дизайн» закликаны засяродить увагу абитуриентов на одном из отделений колледжа. Усе дизайнерские работы уздымают пытания, якія хвалюють сучасную молодь. Гэта каханне і сям'я, пошук сябе, праблемы экалогіі. Сёння Праваслаўная царква святкуе Благавешчанне Прасвятой Багародзіцы. Гэта адно з 12 галоўных святаў. Назву Благавешчання яно атрымала ў памяць аб добрай весцы. У гэты дзень Дзеве Марыі з'явіўся архангел Гаўрыіл і абвясціў аб будучым нараджэнні Ісуса Хрыста, Сына Божага. Асобае значэнне свята падкрэсліваецца тым, што сёння, нягледзячы на вялікі пост, у храмах служыцца поўная літургія. Акрамя таго, Благавешчанне ўсім вернікам, якія трымаюць пост, даецца паслабленне. У гэты дзень прынята звяртацца з малітвамі да Багародзіцы як заступніцы перад Богам за людзей. Таксама сёння нельга выконваць любую хатнюю працу. Благавешчанне лічаць святам вясны і ўсеагульнага дабрабыту ў прыродзе.